Неотъемлемым атрибутом Масленицы являются блины. Масленичные блины – символ солнца, радости, сустрэчы вясны. У масленічны тыдзень прынята маральна рыхтавацца да Вялікага паста, часцей мець зносіны з блізкімі і сябрамі, рабіць дабро. Няхай Масленіца яшчэ мацней аб'яднае глыбачан і гасцей горада. Хай у гэту незвычайную нядзелю усе шчыра просяць прабачэння адзін перад адным і будуць шчыра дараваныя. Жадаю шчаслівага жыцця, міру, згоды і ўзаемаразумення. Упэўнена, што добры настрой, святочная праграма, вясёлыя гульні і конкурсы падораць вам зарад бадзёрасці і аб'яднаюць усіх нас у жаданні працаваць з вялікім энтузіязмам і аддачай на карысць нашай радзімы. Будьце шчаслівыя, глыбачане, са святам! Анечка, кораблина! Может, нами мои оладьи в тепличке не подаваются? Что не так? Скажи, Может, народ повеселимся, ты что? Раз такое свято хочу, возьми разом веселиться, ты блинами нравятся. Съедаемся, осень на Масленицу, мы зимой прощаемся, на горах катаемся, блинами объедаемся. На Масленицу мы зимой прощаемся, на горах катаемся, блинами объедаемся. Улад у нас полез на столб. Стоять? Да. Ну что, Иван? Як самочувствие? Молчи. Хлопцы, а ну поплодивайте. Давай!